У Беларусі пашыраны пералік катэгорый грамадзян, якіх не будуць уключаць у базу дадзеных, не занятых у эканоміцы. Адпаведная інфармацыя ўтрымліваецца ў пастанове Савета міністраў. У спіс уключаны ўласнікі маёмасці камерцыйных арганізацый за выключэннем акцыянерных таварыстваў. Тут жа жонкі і мужы спецыялістаў, якія прыступілі да працы па размеркаванні або накірунку ў мясцовасці, дзе ў гэты час цяжка знайсці працу. Сюды ж аднеслі грамадзян, якія знаходзяцца под диспансерным наглядом за хроничных або затяжных психичных расстройствов. Гэта не тычыцца залежности от алкоголю, наркотиков ці токсичных речевов. У пераліку жонки и мужи дипломатов, якія знаходзяцца за мяжой. Так само батьки, калі их дитяти сполнилося 7 годов у паўгоддзе, за якое формируется база дадзеных. Нагадаем, по-ранейшаму до занятых у экономицы относяць тых, кто працуе по договору або контракте, индивидуальных предпринимальников, адвакатаў, нотарыусаў, рамеснікаў, тых, хто займаецца агратурызмам. Таксама ў спісе члены нацыянальных і зборных спартыўных каманд, беспрацоўныя, зарэгістраваныя ў цэнтрах занятасці і шмат іншых катэгорый. Інфармаванне грамадзян, якім трэба будзе аплачваць паслугі ЖКГ па эканамічна абгрунтаваных тарыфах, будзе ажыццяўляцца праз квітанцыі аб аплаце.